я задолбался на каждом совещании слышать твою фамилию. Настолько, ну, хотелось жерти, и совали мне в рот эту бутылку, как ДНК мое засталось там. Ну и били. You're free now, it's all over. Такое адчуванне, што не тыдзень прайшоў, а учора гэта адбылося. То бок гэтыя дні пралецелі ў нейкім проста віхуры штодзённых справаў, інтэрв'ю бясконцых. Ну і, канешне, самыя прыемныя ўражанні гэта пачуць голас жонкі і пабачыць сяброў, якія папрыязджалі з Варшавы адразу. Ледзь не тую гадзіну, як даведаліся, селі хто ў машыну, хто куды, і адразу прыехалі да мяне сюды мяне сустракаць і правялі са мной 1,5 дня. Гэта 1,5 дня просто стаміўся страшна. Просто 1,5 дня гаварэння без прыпынку, мне так горло ўжо балела. Але тым не менш гэта было просто немаверна, прыемна, радасна, што ў мяне такія сябры верныя. Класна. Ну, стомлены, канешне, троху, але раз ужо выйшаў, трэба рабіць сваю справу дзеля тых, хто там застаўся. Я мушу гэта казаць, калі можа тое, што я скажу, дапаможа хоць камусь уратаваць здароўе ці жыццё, ну, значыцца, не дарма. Ну, адзіная прыемная прыкмета была, калі браць у вялікі адрэзак часу, што неяк папусцілі троху, перасталі прэсінгаваць. Другі момант, ну, калі ўжо мяне у КДБ прывезлі, зноў жа, ну, я кажу, мяне закінулі ў бокс, прыкладна формай як труна, цалкам абабіты, не ведаю, ну, ось як раней у некаторых дамах дзверы былі такой абіўкай, прыбітая клёпкамі і ўнутры паралон. Ну, то бок мяккім абабіты, падлога усланая чырвоным дываном, сам бокс абабіты і нават дзверы абабіты, а на дзвярах яго вісіць вялізны чырвоны квадрат. І мяне ў гэты бокс закінулі, там такая цішына, што ажна ў вушах гудзіць. Не ведаў, што такія памяшканні ўвогуле існуюць, навошта. Нават калі мне ўжо закінулі туда з метра Дашкевіча, ўжо ўсё стала зразумела. Што не проста так нас сабралі, мяне і Дашкевіча удвох. Мы хутка вылічылі з ім, што нас прывезлі самых первых, мяне першага з усёй партыі прывезлі на КДБ, таму што маё СЗА знаходзілася найбліжэй, гэта Калядзічы, а яго другога, бо ён на Новасадах. Ну і так можна было лёгка вылічыць, каго адкуль прывезлі. Вось нас удвох самых першых паднялі ў камеру. Пабачыць Джона Коула, які асабіста нас падыдзе павітаць і сказаць «You're free now, it's all over» і гэтак далей. Вось гэта было. Я не думаў, што яны... Ну, ведаеце, можа, я папаў крыху ў палон такога реал-політикс, ці пераглядзеў гэтай прапаганды, мне падавалася, што, ну, яны такія ўжо все там крыху цынічныя, няма ўжо іх там, мы для іх толькі там разменная манета. Аднак жа, ну, Джон Коул мог спакойна не ехаць на эту мяжу, не тусіць там некалькі гадзін, правда, а застацца ў сябе ў амбасадзе і проста прыняць па факце справаздачу, што, ну, мы іх сустрэлі і ўсё. Аднак ён не паляніўся взяць, прыехаць і асабіста зайці ў адзін аўтобус, а потым у другі нас павітаць. Гэта вельмі важна, гэта вельмі дорага. Гэта сведчыць аб тым, што ўсё ж такі у заходніх палітыкаў, decision-мейкераў прысутнічаюць пэўныя каштоўнасці. І хацелася б, каб так яно было і далей. Ну, ўсё было складана па-свойму. Усё было складана, ідзе ўздзеянне на розныя аспекты псіхікі альбо на фізічны стан. Ну, я па сваім досведзе даведаўся, што псіхалагічныя катаванні, яны больш жорсткія, больш небяспечныя, чым фізічныя. Таму што фізічныя, ну, цябе рана зажыве, сіняк сайдзе, шышка таксама разгладзіцца на галаве, а псіхалагічныя траўмы застаюцца з чалавекам на ўсё жыццё. Яны іх толькі можна прапрацаваць, ну і хіба крыху зменшыць іхні шкодны эфект. Ну, мусіць, адным з найсложнейшых эпізодаў было, калі пасадзілі з боку мяне дзвюх асобаў, як іх называюць, афіцыйных паперах нізкага сацыяльнага статуса, і даваў ім аператыўнік цыгареты, каб яны не давалі мне спаць, і ўдзень і ўначы абражалі, раўлі так, што я не мог ні чытаць, ні пісаць, нічога рабіць. Лупілі шлёмкамі па, ну, это міскі алюмініевыя.
по батареи, по стенам, ображали, мы там тебе то, мы тебе это. Дзень у дзень, по некалькі гадзін, адзін стоміцца, другі пачынае, між сабой размаўлялі гучна, каб я слышаў, што яны там будуць са мной рабіць. Маты, абразы штодзень на працягу 4 месяцаў. І асабліва ўначы, імкнуліся не даваць спаць. Такая практыка прысутнічае на Гарадзенскай крытай. А калі мяне прывялі дакладней на дысцыплінарную камісію, я праспаў пад'ём, таму што быў у берушах. Я гэтым змагаўся, берушу засову. І праз берушу ўсё роўна было чуваць, але не так моцна. Нужна там чутнасць, маленькі калідорчык, чутнасць 100%. Праз берушу не так было чуваць. І я праспаў пад'ём, і мяне прывялі на дысцыплінарную камісію. І начальнік турмы з усмешкай пытаецца: «Што вы, дзедок, не высыпаецесь?» То бок, неяк так. Да прыкладу, калі мяне пазбавілі спаткання з жонкай, якое адно на год, гэта не псіхалагічнае катаванне. А да прыкладу, калі мне 4 месяцы трымалі ў ШИЗА, без ШИЗА, гэта, ведаеце, ні прагулкі, нічога, ні лістоў, ні званкоў, што гэта не псіхалагічнае катаванне. Але калі мяне закінулі ў камеру з Паўлам Цаняўскім, якого жорсткая ступень шызафрэніі, гэта хлопец, які ў 16 годзе забіў там дзяўчыну, яны са сваёй маці там знішчалі гэты труп, спускалі ўнітаз, перамалоўшы праз мясарубку. Ён звар'яцеў, вельмі моцна захварэў ментальна, і ён з 6 ранку да 10 вечара ён нёс гэтае шызафрэнічнае трызненне. То бок гучна, у голас, а камера-то маленькая, меней разы ў 3-4, чым наша вось гэта студыя. І не збегчы нікуды. Ён заўсёды каля цябе на адлегласці там 2 выцягнутых рук. І ты не ведаеш абсалютна, што чакаць ад яго. Громка крычыць увесь час, не замаўкае ніколі. Гэта было цяжкавата. Канешне, мне яго кінулі спецыяльна, разлічвалі, што я пачну ламіцца там. Я спрабаваў з ім знайсці агульную мову. З ім, правда, больш за 10-15 секунд немагчыма падтрымліваць дыялог. Адразу пачынаецца ўход у бок. Я мог бы неяк такую пастарацца паказаць, но это будзе проста недарэчна. Так, на словах это не растлумачыш, хто калі ж бачыў шызафрэніка ў цяжкай стадыі, той зразумее. Крыху так пастараўся трымаць у рамках ягоны стан, і 8 дзён з ім прасидзеў, потым мяне закінулі ўжо ў ШИЗА, і ўжо я потым пашоў ў іншую камеру. Было цяжка, калі на мяне нападалі знянацку сакамернікі, сажалі там са мною всялякую нечысць всякую, не самых лучшых з маральнага пункту гледжання людзей. Просто падчас размовы нападае, пачынае душыць, а потым мяне ж яшчэ сажаюць у ШИЗА са словамі: в драке же участвуют 2 человека. Вельмі холодна, тое самае, што і ўсе казалі, ШИЗА холодна. Я скажу, што ў Гродна мусіць яшчэ не самая холодная кіча. То бок, але там зрабілі пол з пліткі. То бок, прылегці падчас дня ты не можаш, там камера, адразу да цябе бяжыць кантралёр, калі ты за ноч не выспаўся, і ты хочаш прылегчы. Допустим, ты нават лёг на холодную плітку і здолеў там заснуць, адразу бяжыць кантралёр, робіць табе заўвагу, калі ты не паднімаешся, цябе падымаюць электрашокерам. І всю ноч адціскаешся, прысядаеш перыядычна, то бок, і спіш на этой цвёрдай нары. Канешне, чалавек да ўсяго прывыкае, калі я ўжо 4 месяцы сидзеў, я ўжо прывык, так стаў збольшага хаця б высыпацца. Але я сидзеў у цёплы час году, а самае цяжка гэта сидзець у міжсезонне, калі батарэі яшчэ не ўключаныя ці ўжо не ўключаныя, хаця яшчэ холодна. І там гэта адмыслова адміністрацыя так рэгулюе, каб заўсёды было холодна ў ШИЗА. Наконт правілаў гульні залежыць ад установы. У кожнай установе там свае нюансы. Звычайна на установах так званага строгага рэжыму яны маніпулююць аператыўнай абстаноўкай найперш праз падкантрольных сабе, праз сваю агентуру, падкантрольных сабе аўтарытэтаў у двукосе. У двукосе беру, бо такія аўтарытэты, пакуль за імі стаіць адміністрацыя. Пра сваю агентуру, канешне, інфармаванасць у іх пастаўленая 100%. Для гэтага прымаюцца адмысловыя захады. Да прыкладу, горкі лічацца па ўсей сістэме як галодная зона. І яна галодная не ў пераносным сэнсе, а ў прямым. Там вельмі маленькія порцыі ежы, пры тым, што дэманстратыўна ў сталовай стаяць вагі, і ты можаш
зважыць тыпу сваю порцыю, але як толькі ты пойдзеш качаць правы кудысь, адразу, ну, то бок Оруэлл чысты. Все равны, все можно, все разрешено, але как только ты паспрабуеш гэтымі правамі скарыстацца, адразу да цябе прыйдуць так званыя там блатныя, смотрящие, а потым і адміністрацыя. Вось, вельмі маленькія порцыі, а вячэра ў 4 гадзіны вечара. А адбой у 10, то ўжо ў 6 вечара хочацца есці. Там такая еда, што ты паеў, ты зноў хочаш. То пад крышай кормяць крыху лепей, і некаторыя зэкі, я ведаю, нават самі стараліся закрыцца ў шызаці, ў ПКТ, каб проста ад'есціся. Таму там все вельмі схуднелыя. Усіх пазбаўляюць перадач, не толькі палітычных. То бок уявіце сабе атрад там 50-60 чалавек, з яго 1 ці 2 атрымоўвае перадачы. І не таму, што родных не такія суть, а проста менты не дазваляюць. Ну, як у эканомікі, там перакрыл газ, там зменшылася вытворчасць. Тое самае там, перакрываюць перадачы, і ў цэлым колькасць прадуктаў ва ўсёй зоне зменшаецца. І наступае голад. Ну і для ментоў гэта выгадна, тое самае з цыгарэтамі, да, якія, як вы ведаеце, валюта там. І для ментоў гэта выгадна, то калі яны маглі купіць інфарматара у іншай зоне, напрыкладу, за 2 пачакі цыгарэт, тут яны могуць за 5 цыгарэт купіць інфарматара, тому што ўсе галодныя, і яны гатовыя там за цыгарэты рабіць все, што заўгодна. Мужыкі там, ведаю, хлеб выменьваюць свой на цыгарэты, палажніковыя кідаюць у сталовай. Ну, голадна і холодна і кепска. Што мяне ўразіла, гэта проста, я проста запомніў на ўсё жыццё. Заходжу, а там у кожным атрадзе ж халадзільнік, все як положено. Заходжу у пакой, а на халадзільніку вісіць вось такенны амбарны замок. Таму што пакуль не павесілі замок, галодныя мужыкі проста кралі адтуль ежу. Настолькі, ну, хацелася жэрці, што іх нават не спыняла то, што іх там аб'явяць такімі, што іх паб'юць, што іх шыза пасадзяць. Проста з галадухі яны кралі, ну, прыйшлося на халадзільнік павесіць амбарны замок. З палітычнымі зняволенымі мне даводзілася размаўляць пераважна па панараме. Ну, паясню для тых, хто не ведае, гэта унітаз, з якога адкачаная анучай вада, такім чынам труба між табой і твоім суседам. Пустая без вады, можна нармальна чуць адзін аднаго. Бывала, гадзіны так праводзілі, размаўляючы. Ну, з іншымі палітычнымі, ну, альбо пагромка, калі ты проста ля дзвярэй стаіш, размаўляеш, але тут трэба ведаць, што цябе чуюць і ўсе астатнія твою размову. Так, атрымоўвалася, але, ну, это адзінкавыя выпадкі за ўвесь час. Звычайна все свае думкі ты пераварваеш у сабе, табе няма з кім падзяліцца. Нават калі цікавая ідзея якаясь узнікне, прыдумка, запісаць яе таксама не выпадае, як аказваецца, зараз я слушна рабіў, што не запісваў, бо ўсе нашыя запісы, там всю мою учобу, ўсё, што я рабіў, да апошняга аркушыка і нават пустыя аркушыкі паперы, все пааджымалі ў КДБ. Ну, таму так, яшчэ магу дадаць ось, да пытання такога частага, што было самым цяжкім. Цяжкім было вымушанае бяздзеянне, бо ты ведаеш, што недзе некаму патрэбны твой голас, твой розум, твае словы і твая праца, а ты яе не можаш даць, таму што ты ў ізаляцыі. І хочацца сказаць, напісаць, растлумачыць, дапамагчы, а не атрымоўваецца. Зараз нікога не здзівіш, што сілавікі ствараюць тэлеграм-каналы пра асобных людзей у апазіцыі, альбо там пра нейкія апазіцыйныя групы, ну, як мы бачылі ў 2020 годзе, свае тэлеграм-каналы. Але хочу заявіць афіцыяльна, што самы першы тэлеграм-канал Губазік стварыў пра анархістаў. Гэта было, здаецца, ў 2017 годзе. Не буду, канешне, яго называць. І там пачалі нас актыўна дыаноніць анархістаў і тых, каго яны лічылі чамусь анархістамі. Пісаць там усялякую лухту, ну, у сваім духу, там, этот наркоман, это праститутка, этот гей. Таму гэта кажа само за сябе, што з усіх палітычных груп чамусь вы абралі менавіта нас. Ну, таму і баяцца, таму што мы адмаўляемся гуляць па правілах. Мы ад пачатку сказалі, што ў дыктатарскай краіне мы не збіраемся працаваць у легальным поле. Калі вы гэтыя законы прынялі без нашага ўдзелу, з чаго раптам мы будзем іх выконваць. І, канешне, гэта выклікала такой хейт, плюс перыядычна радыкальныя акцыі. Я думаю, яны рэальна баяліся, каб іншыя не пачалі браць прыклад з нас і рабіць такія самыя радыкальныя акцыі. Я думаю, тая прычына, што са мной так жорстка абышліся пры затрыманні. І якраз таксама ў тым, што яны думалі, ага, вось буйны тэлеграм-канал, 14 000 чалавек
у меня уже было імклівы рост десь типа 300-400 чалавек у суткі. Я не думалі, як бы тут анархіст зараз пачне прасоўваць радыкальную павестку, скажа берыце коктейлі Молотова і все пойдуць коктейлі Молотова. То бок яны баяліся лідарства нейкага радыкальнага чалавека. Мне так падаецца. Ну яшчэ прычына ў тым, што доўга не маглі мяне знайсці. І адзін з іх, калі збіваў мяне, крычаў: «Я задолбался на каждом совещании слышать твою фамилию». Затрымалі, паклалі, пачалі збіваць са старта, душыць падушкай. Потым цікавая гісторыя з коктейлем Молотова. Я адчуў, што прыкладна хвіліну, пакуль мяне збівалі, хтосьці з іх бегаў па іншых пакоях. А калі ўжо прывялі панятых праз некалькі хвілін, мяне павялі на кухню, і я на кухні пабачыў стаяць две бутылкі з нейкай мутнай вадкасцю жоўтага колеру. І з антрысолькі адзін з іх вымае яшчэ одну такую бутэльку. У меня першая думка, што гэта ад мінулага гаспадара кватэры застаўся нейкі алкаголь. Але калі я пачуў пах бензіну, я ўсё зразумеў. То бок яны не паляніліся зрабіць гэтыя коктейлі Молотова і мне падкінуць, і мне за іх далі тэрмін. Ну а каб было больш пераканаўча, калі я ўжо ляжаў у губазіку тварам у падлогу, і мяне ўжо збівалі неаднакратна, і адбівалі і пальцы, і рукі, і карацей все адбівалі. І савалі мне ў рот гэтую бутэльку з-пад горлышка гэтай бутэлькі, ну каб ДНК маё засталося там. У рукі укладвалі і савалі ў рот. Ось. А так што, ну затрымалі і 6 гадзін катавалі. Збівалі, залівалі твары, вочы слезацечным газам, душылі падушкай, ну і білі. Я верыў у Бога і верыў ва ўласную правату. Я стараўся ўсё, што мы робім, успрымаць у больш шырокім кантэксце, што я не проста там нейкі Мікола дзедок, якога за пасты ў тэлеграме пасадзілі ў турму і будуць тут трымаць. Нет, я удзельнік змагання за лепшую будучыню не толькі Беларусі, але і ўсяго чалавецтва. Так, няхай мой удзел там зусім маленькі, мізэрны, і ў гістарычнай перспектыве я там не Спартак, не Нестар Махно, але все роўна ён заўважны, ён існуе, і трэба гэтым ганарыцца, і значыць, ўсе мае пакуты не дарма. Ну, то бок веданне таго, што у гэтым ёсць сэнс. Мне вельмі натхняла і натхняе логатэрапія Віктора Франкла. Вось гэта яго канцэпцыя, што вынесці можна ўсё, калі ведаеш навошта. Мяне некаторыя менты там спрачаючыся пыталіся: ну зачем? Зачем это все? Ну ради чего? Ну, то бок я бачу, што ў іх у галаве такога канцэпта увогуле няма. А я ведаў добра, дзеля чаго. Ну, і ўвогуле я не лічу сябе такой уже прямо ахвярай, што вось, там я такі бедны, няшчасны. Я все-таки ставіў акцэнт на том, што, ну, я ведаў, на што я іду, я ведаў, чым гэта можа скончыцца. І, в прынцыпе, канешне, мне вельмі крыўдна, што са мной там так абышліся, але я ўсё ж такі сканцэнтраваў увагу на тым, што я гэтыя ўсе рашэнні прымаў свядома, я ўступіў у барацьбу з гэтай сістэмай. І не столькі ахвярай сябе лічу, колькі будаўніком новай будучыні. То сістэма плюс-мінус засталася тая самая. Глядзіце, у нас, калі у заходніх краінах усе сістэмы папраўчыя гэта выключна цывільныя установы, дзе працуюць людзі ў кашулях, дзе больш ідзе акцэнт не на ахову і рэжым, а на выпраўленне і псіхалагічную працу, на адукацыю, на інтэграцыю грамадства. У нас усё мілітарызавана. То бок, глядзіце, спачатку былі такія ЧОН, часці асобага назначення, потым быў НКУС, і НКУС стварыў свае ўнутраныя войскі. Ну, я не буду сцвярджаць, але, па-мойму, мала ў якіх краінах заходніх ёсць у Міністэрства ўнутраных справаў, у паліцыі, якая сама па сабе паліцыя, яшчэ і свае войскі. А ў Беларусі іх вельмі многа. Там аграмадная колькасць падраздзяленняў. Гэта такая цэлая дзяржава ў дзяржаве, гэта установа ва ўстанове, якая з'яўляецца апорай, сілавой апорай рэжыму. І вось гэтыя ўнутраныя войскі, яны ж займаюцца аховай лагераў. А чаму ўнутраныя войскі НКУС? Таму што сталінская сістэма, яна вяла вайну з уласным народам. Яны ж ад пачатку паставілі акцэнт, што мы не змагаемся са злачыннасцю, мы змагаемся з ворагамі народу. Значыць, мы будзем іх вынішчаць любымі сродкамі. Для гэтага, раз ідзе класавая вайна, то нам у гэтай вайне ж патрэбная армія, правільна? Вось для гэтага існуюць унутраныя войскі НКУС, то бок яны і праводзілі ўсе гэтыя дэпартацыі знакамітыя, там, малых народаў, і удзельнічалі і ў палітычных рэпрэсіях,
Вось. І ў нас гэта сістэма засталася той самай. Гэта зараз унутраныя войскі МУС, мы бачым, што яны падаўлялі рэвалюцыю, і бачым, што яны ж ахоўваюць папраўчую установу. Ну, дык, і ўсё там максімальна мілітарызавана, так? То бок армейская, пад'ём, адбой, заправка, ложка, зараз все пад армію спрабуюць зрабіць там, аж да таго, што тебе абмежаваная колькасць рэчаў, якія ты можаш трымаць у сваёй прыложку тумбачцы. Вось у горках у тебя там написано: кніг столькі-то, сшыткаў столькі-то, асадка столькі-то, там одна, кубак, яшчэ нешта, ну яшчэ там пару-тройку прадметаў. І калі хаця б аднім прадметам болей у цябе там знойдуць пры вобшуку, на цябе могуць напісаць паперу, і ты пойдзеш у ШЗА. Ну, то есть, ну, дурнота такая чыста армейскага кшталту. І ўсё на рэжыме так пабудавана. Тут няма ніякага здаровага глузду і ніякага практычнага сэнсу ў плане выпраўлення. Гэта толькі, да, можна зразумець, чаму, да прыкладу, ў зону нельзя там бляшчанкі, так? Чаму нельга шкляныя там бутэлькі там у камеру. Так, можа там парэзаць яшчэ нешта, чаму нельга нажы. Але чаму нельга две асадкі у тумбачцы, можна толькі адну, як і тысяча іншых правілаў, чаму я не магу, да прыкладу, у тапачках выйсці ў лакальны участак, як толькі ты выйшаў, проста забыўся, адразу на цябе пішуць бумагу. І такіх правіл тысяча. Ну, па адзіночцы яны асабліва не граюць ролі. Але калі іх тысяча, і ўсё твоё жыццё вось так вот зарэгламентавана, гэта такі это законны такі беспредел, так? То бок і тебе ў любой момент любога зэка можна змясціць у ШЗА. Ось. І это бессэнсоўна, здаровага глузду для выпраўлення тут няма, толькі ўскладніць жыццё, каб зэку ўвесь час пачувалася сціслута, кепска, цяжка, некамфортна. У гэтым яны бачаць выпраўленне. Зазнаўшы дапамогу ад людзей, якія ўвогуле не являюцца нікім у плане сваёй ідэалогіі, у плане палітычнага нейкага ўдзелу, яны ніякія не актывісты, не грамадзянскія ніякія. Але пры гэтым я бачу у гэтых людзей нейкі агульначалавечы моцны дух, які дапамагае ім трымацца і рабіць дабро нават у вельмі цяжкіх умовах. У той жа час мне прыходзілася сустракаць людзей, якія кажуць шмат рэвалюцыйных фраз, але пры гэтым не могуць нават элементарнага чалавечага рабіць. То бок калі у сэрцы, у душы няма вось гэтых стрыжня агульначалавечага, то коктейлі Молотава яны не дапамогуць. Спачатку выбудоўваецца самае галоўнае, гэта каштоўнасці ўяўлення аб том, што такое добра, што кепска. І калі ў грамадстве з'яўляецца крытычная маса людзей, якая прытрымліваецца гэтай каштоўнасці, там, любові да бліжняга, неабыякавасці пры вырашэнні грамадскіх пытанняў, то бок мне да ўсяго ёсць справа, мне ўсё цікавіць, я не жыву па прынцыпу «моя хата з краю». Прабачэння, калі ты гатовы прабачыць чалавека, які табе зрабіў зло. І даверу, то бок калі ты ад блізкага чакаеш толькі лепшага, а не чакаеш горшага. Калі такіх людзей у грамадстве робіцца большасць, то вось гэты анархісцкі ідэал, якога мы чакаем, ён набліжаецца проста аўтаматычна. Грамадства проста само становіцца на прыступку вышэй. Ну а палітычныя інстытуты, яны ж таксама частка грамадства, і ў іх таксама жывуць людзі, якія выйшлі так ці інакш з грамадства. Канешне, бываюць сітуацыі больш складаныя, як, напрыклад, у Беларусі, калі мы бачым, што адна частка грамадства ўжо жыве па адных каштоўнасцях, а другая частка, тая, што разганяла мітынгі, фальсіфікавала выбары, па іншых. Ну, значыцца, дзесьці мы не дапрацавалі, дзесьці мы не давялі гэтыя паняцці аб элементарным не хлусіць, не рабіць гвалт несправядліва, не падпарадковвацца злачынным загадам. Мы не давялі гэта ўсё да столькі шырокіх мас. Таму наша рэвалюцыя, хаця яна была сапраўды народная, яна і пацярпела паразу, у тым ліку па гэтай прычыне. Ведаеце, дылема пра выкарыстанне гвалту, яна і столькі ж, сколькі і барацьбе з аўтарытарызмам. Канешне, я асабіста выступаю больш за негвалтоўныя метады супраціву, хаця б таму, што чыста статыстычна яны больш эфектыўныя. Аднак, давайце скажыце украінцам, супраціўляйцеся негвалтоўна расійскай навале. Згадзіцеся, бываюць выпадкі, дзе па-іншаму проста немажліва. Трэба слухаць сваё сумленне, трэба глядзець на факты. Махатма Ганді нават казаў, што хаця ўжо хто-хто, а ён быў такі прыхільнік негвалтоўнага супраціву, прынцыповы, але калі ў яго па агародзе пачалі скакаць малпы і абабіраць ягоны ўраджай, ён браў палку і іх разганяў. Ён кажа, пры ўсім сваім шкадаванні да вас я вынужджу вас разгнаць, бо інакш мне не будзе чаго есці. Вось з гэтага і сыходзьце здаровы сэнс і ўласнае сумленне.
Аснова анархістськай этыкі чуць боль іншага чалавека як свой уласны. І я лічу, што гэта будзе таксама аснова нашага будучага лепшага грамадства, якое будзе заснавана на даверу людзей між сабой, на даверу інстытуцый між сабой. Бо я так у нейкі момант зразумеў, што ўвесь прагрэс чалавечай цывілізацыі гэта гісторыя росту даверу аднаго індывідуума да іншага. Пачынаючы ад першабытнага грамадства, феадальнага грамадства, дзе мы памятаем, сын бацьку там не давяраў, там бацька сына там мог забіць за трон, за прывілеі нейкія, ну і гэтак далей. Ну а сёння ўсё ж такі мы прыйшлі да грамадства, дзе я магу пакінуць ноутбук, да прыкладу, на стале і выйсці на вуліцу там на хвілінку, я ведаю, што вярнуся, гэты ноутбук будзе на месцы ў кавярны, так? І калі людзі збіраюць камусьці данаты, яны ведаюць, што яны даюць чалавеку, яны давяраюць, ведаючы, што ён скарыстае іх на тое, што сказаў, а не пойдзе там накупіць, не ведаю, алкаголя сабе на ўсе грошы. Гэта і самы лепшы, мне падаецца, паказчык прагрэсу чалавецтва, маральнага, духоўнага. Я думаю, што над гэтым прагрэсам мы мусім працаваць. Вось, будучае грамадства – гэта грамадства даверу і ўзаемнай салідарнасці. На гэтым мусіць грунтавацца і палітыка, я лічу, і эканоміка, каб людзі не эксплуатавалі адзін аднаго, не разглядалі бліжняга як інструмент атрымання прыбытку, такі дадатак да станка ці да кампутара. Ўсё ж такі будавалі тую ж і эканоміку, і ўсю нашу дзейнасць на прынцыпах удзелу кожнага чалавека ў тым, што ён робіць, каб не было гэтай аліенацыі, адчуждзення чалавека і на працоўным месцы, і ў прыняцці рашэнняў у дзяржаве. Заўсёды ў эміграцыі бываюць канфлікты, барацьба за лідарства, бо поле для практычнай дзейнасці абмежаванае, людзі варацца адныя і тыя ж, плюс, канешне, сілавікі, спецслужбы прыкладаюць вялікія высілкі заўсёды для дэстабілізацыі. Зараз сам кажу як КДБшнік, дэстабілізацыі абстаноўкі, для раскладання маральнага эміграцыі. Все як заўжды. І белая эміграцыя было тое самае, і там кубінская эміграцыя. Все гісторыя паўтараецца. Будзем спадзявацца, што блізасць да роднай Беларусі і здаровы глузд нашых дэмакратычных лідараў і іх атачэння ўсё ж такі пераможа, і мы будзем захоўваць хаця б збольшага нейкае адзінства, не сварыцца па дробязях і проста рабіць тое, што мы можам рабіць сёння. Ну, побытыя рэчы збольшага вырашаны, астатнія ў працэсе. План, ну, пакуль што, хачу, яшчэ не павідаўся нават з паловай людзей, якія хочуць пабачыцца са мной. З 1/3 нават не пабачыўся. Буду з людзьмі бачыцца і чытаць за 5 год інтэрнэт. Не губляйце надзею. Не губляйце надзею і памятайце, што многія народы ўжо прайшлі гэты шлях. І ў беларусаў ён яшчэ далёка не самы цяжкі ў параўнанні з тымі ж лацінаамерыканскімі дыктатурамі, якія былі ў сярэдзіне напрыканцы мінулага стагоддзя, з дыктатурай, не ведаю, Франка, з дыктатурай партугальскай. Все яны прайшлі гэта раней, і мы праходзім гэта зараз. І таксама пройдзем, Беларусь далучыцца да сям'і еўрапейскіх народаў. Галоўнае, не губляйце надзеі і старайцеся, калі ўжо мы не можам выкарыстоўваць гэты час для зменаў грамадскіх інстытутаў, бо забароненая свабода слова. Выкарыстоўвайце гэты час для зменаў у саміх сябе. Гэта вам ніхто не забароніць. Вам ніхто не забароніць рабіцца лепей штодзень, нагадваць сабе элементарныя запаветы, дабрыні, любові да бліжняга, прабачэння, ну альбо хаця б перайсці на беларускую мову. Гэта вам ніякі рэжым не забароніць рабіць. Гэта не менш важная рэвалюцыйная праца, чым выходзіць на мітынгі. Я так лічу.